Вітаю, шановне господарство! Гэта канал Яна Хімічева. І сёння сур'ёзная тэма. Як не ашукацца, калі вас у нечым упэўніваюць паводле навукі? Рэкламы і загалоўкі ўвесь час стракацяць праз нейкія магічныя рэчыва, тэхналогіі. Што не магілка, то запатэнтаваная сляза цнатлівага аднарога. Што не бат, то вылечвае ўсё ад прыщоў да дэбілізму. А памятаеце, як з прыходам ковід усе перакваліфікаваліся ў эпідэміолагаў, вірусолагаў? Па праўдзе, місінфармацыя стала проста звычайнасцю. Распаўсюджваецца яна хутчэй, чым праўда. Верыць ва ўсё ці адмаўляцца верыць усяму. Два самыя простыя выйсця, але абодва гэта такая адмова думаць сваёй уласнай галавой. А калі не вашай галаве думаць над вашымі праблемамі і пытаннямі, то каму? Слушна кажуць, што нікому больш за вас вашыя патрэбы і вашыя праблемы не цікавы. Калі нечаму я і навучылася за сваю сціплую навуковую кар'еру, так гэта шукаць, чытаць, інтэрпрэтаваць і сістэматызаваць інфармацыю. І ведаеце, гэта так дапамагае ў штодзённым жыцці. Можна знайсці заўсёды і пачытаць, што кажуць сусветныя эксперты на любую тэму. І гэта не так складана, як можа падавацца. Можна чытаць навуковую літаратуру ў любы час. Хоць у туалеце, хоць на працы, проста са сваёй далоні, з тэлефона. І не мець пасрэднікаў кшталту палітыкаў, маркетолагаў, журналістаў. Вядома, разумею, што не ва ўсіх хопіць прафесійных ведаў, тэрміналогіі, разумення працэсаў, а таксама ангельскай мовы, напрыклад. І нагул цярплівасці вычытваць нешта. Але я хачу зрабіць гэта відэа, каб калі вам праверыць нешта, дык каб вы ведалі, да якіх рэсурсаў звяртацца, якія крыніцы лічацца аўтарытэтнымі і як высочваць, хто з людзей, прафесароў і экспертаў насамрэч мае аўтарытэт. Згадзіцеся, мае сэнс пачытаць вынікі рэальных эксперыментаў і іх дэталі, а не ставіць эксперыменты на сябе. І яшчэ важны момант. Здольнасць шукаць навуковую інфармацыю не замяняе паходаў да лекараў і экспертаў. Але гэта моцна дапаможа вам зберагчы грошы і час, каб адсекчы відавочна тых, хто кажа лухту. Зараз я пакажу вам асноўныя базы даных навуковай літаратуры з часопісамі навуковымі, з кнігамі, падручнікамі, а таксама базы даных клінічных іспытаў. Велізарны PubMed. Так і гуглім. На асноўнай старонцы клікаем Advanced, прасунуты пошук. Далей перакладаем старонку ў Google. Капіюем спасылку ва ўкладку веб-сайт. І такім чынам перакладаем цалкам гэты веб-сайт па спасылцы. Далей, каб сфармаваць запыт, пераходзім у Google Translate ва ўкладку тэкст. І там пішам на беларускай мове запыт і капіюем яго ангельскі пераклад у сайт PubMed. Тут нам выдаецца велізарная колькасць артыкулаў, кніг і усялякай інфармацыі навуковай. Нам можа спатрэбіцца зноў перакласці гэты сайт пасля таго, як мы націснулі кнопку пошуку. На левай панелі можна выбраць розныя тыпы артыкулаў. Напрыклад, кнігі, дакументы, клінічныя даследаванні, метааналізы. Рандамізавана кантраляванае даследаванне – гэта адно даследаванне на пэўную тэму. Агляд уключае ў сябе ўсё, што мы ведаем пра гэтую тэму. Метааналіз – гэта калі падобныя даследаванні мы параўноўваем з дапамогай да статыстыкі. Даты публікацыі паглядзець, напрыклад, за 10 гадоў, за 1 год. Ёсць артыкулы з поўным тэкстам, бясплатна, ёсць артыкулы, дзе ёсць толькі анатацыя. У кожнага артыкула ёсць свой PMID нумар унікальны і нумар DOI таксама унікальны. Тут мы бачым анатацыю і каб пабачыць поўны тэкст, мы націскаем на спасылкі правага боку. Пераклад, дарэчы, добры. Бачыце, натуральнае і выкліканае сонцам старэнне скуры чалавека. Выдатна гучыць. Не перакладаюць толькі графічныя малюнкі. Можам праверыць рэйтынг часопіса. Для гэтага проста загуглім назву часопіса і дадамо Impact Factor. Гэты фактар паказвае, наколькі гэта аўтарытэтны часопіс. Чым вышэй, тым лепей. Вышэй за 3 гэта нармальны рэйтынг. Для медыцыны гэта даволі мала. Для медыцыны недзе 10+, самыя крутыя часопісы. Таксама мы можам праверыць саміх аўтараў, наколькі яны экспертныя ў сваёй галіне, як багата яны напісалі артыкулаў. Для гэтага нам спатрэбіцца сайт Google Scholar. Проста забіваем у Google Scholar імя аўтара і пераходзім на яго асабістую старонку. Такім чынам мы пабачым усе артыкулы, якія ён апублікаваў. І паглядзім, на якую тэму і як часта. Рэйтынг навукоўца мы можам паглядзець па Hirsch-індексу, H-індекс, які таксама пазначаны на старонцы у Google Scholar. Мы зноў націскаем на Advanced Search, то бок прасунуты пошук.
дзе мы можам рабіць пошук проста па нейкім ключавым словам, па тэмам. Зноў жа забіваем у Google ва ўкладку тэкст наш беларускі запыт і перакладаем яго на ангельскую мову і капіюем ангельскамоўны запыт на старонку пошуку. Зноў жа у нас тут да халеры рэзультатаў, можна шукаць нейкія агляды літаратуры, можна эксперыментальныя артыкулы з канкрэтнымі даследаваннямі, можна кнігі шукаць, энцыклапедіі і гэтак далей. Калі поўны тэкст платны па гэтых спасылках, мы можам выкарыстоўваць іншы сайт, які завецца SkyHub. SkyHub дае доступ да артыкулаў амаль усіх акадэмічных выдаўцоў. На адзінай галоўнай старонцы сайта уводзіцца спасылка або DOI на артыкул і адразу адчыняецца поўны доступ да артыкула. Гэта ўсё задарма, але гэта ў абыход законаў аб капірайце многіх краін. Таму заснавальніца Александра Албакян пастаянна мяняе даменнае імя сайту і выкладае яго на старонцы ўКантакце. Або можна проста яго загугліць. То бок SkyHub назва застаецца, а тое, што пасля кропкі, яно мяняецца. Сайт SkyHub вельмі просты. Ёсць усяго адно вакенца, у якое мы забіваем або DOI нумар, або спасылку на артыкул і клікаем шукаць. Пасля таго, як адкрыўся артыкул, націскаем Save, захоўваем яго на сваім камп'ютары. Калі вы хочаце перакласці гэты артыкул, ідзеце ў Google Translate у вакенца Documents. І туды засоўваеце цалкам гэты дакумент сцягнуты, і Google Translate генеруе вам цэлы дакумент, але ўжо на іншай мове. Вось такі дакумент атрымаўся на беларускай мове. Ёсць пэўны баг, на беларускую мову перакладае без літары І. Напрыклад, тут напісана «кава і яе ўплыў на імунную сістэму». То бок даволі добры пераклад, зразумела, але прыйдзецца трэніраваць мозг і дадаваць І. Наступная база артыкулаў. Тут вельмі падобна ўсё. Зноў націскаем Advanced Search і дадаем свой запыт. Зноў жа карыстаемся Google Translate вакенцам веб-сайт для пераклада ўсяго веб-сайта, карыстаемся перакладам усяго дакумента, а таксама перакладам асобнага запыта. Зноў жа на гэтым сайце артыкулы платныя, каб сцягнуць іх, патрэбіцца SkyHub. Далей пераходзім да клінічных іспытаў, Clinical Trials. Тут можна прасачыць усе клінічныя іспыты, якія робяцца або рабіліся раней. Зноў жа перакладаем гэты сайт. Тут пошук робіцца ўжо не па ключавым словам, а па хваробе, або сімптому, або па назве лячэння, або па лакацыі, або па іншым тэрмінам. То бок тут мы глядзім усе фактычныя эксперыменты ў галіне медыцыны. На самім сайце Clinical Trials толькі асноўная галоўная інфармацыя аб даследаванні, а асноўная інфармацыя са ўсімі дэталямі яна перанапраўляе на сайты кшталту PubMed, там, дзе апублікаваны канкрэтны артыкул. Ёсць яшчэ патэнтныя базы, але пра іх не ў гэты раз. На гэтым у мяне ўсё. Пішыце ваши каментары, задавайце ваши пытанні. Заўсёды цікава пачытаць і адказаць вам. Да пабачэння ў новых відэа.